Бывае так, што здаецца, што надзеі не засталося, але ёсць мара, якая натхняе. Мара вярнуцца ў Беларусь, убачыць яе прыгожую, спакойную, вольную і незалежную. І вось гэта мэта вярнуцца, яна, напэўна, самая галоўная для мяне, і это, безумоўна, натхняе, таму што хацелася б, я так спадзяюся, спатрэбіцца на маёй радзіме. Мне не падабаецца слова «прызвычаюся», і мне не падабаецца быць немаведама кім на чужыне, якая б гэта прыгожая краіна і цудоўная не была, а хацелася быць беларускай на Беларусі. Я б хацела проста для гэтых маладых цудоўных прафесіяналаў, проста хацела б ім нагадаць радкі Алеся Разанова. Калі ні шансу, а нічога, усё ж ідзі, любі, крычы і пасягай на перамогу.